О, чараўніцтва восеньскага лесу, незлічонае хараство яго прыгажосці, сумнай, самотнай, таямнічай, празрыстая, нібыта струмені ледзянага ручая паветра, стылая, як вада ў дрымотным возеры, што адлюстроўвае агаліўшаяся наваколле, кроплі, нібыта слёзы на мокрых галінах. Уначы прайшоў дождж, але ж яго мокрае крысо толькі крыху зачапіла, не накрыла плашчом, не засыпала саваным снегам. Гэта яшчэ ўсё наперадзе, а зараз празрысты лес стаіць здуменны, як гадзіннік, стрэлкі якога прабілі адвечнае 12 і спыніліся на колькі гадоў. Ці вы бывалі ў сне, дзе адвеку стаіць такі задуменны гадзіннік, застылы на памежжы паміж часамі, стаіць так, што нібыта гатовы зрушыцца наперад, але ж гэтае яго рашэнне яшчэ няпэўнае, яшчэ нечага чакае. Ці не апошнюю хвіліну сну? Блукаць па лясах мары, якая асалода, таемны твар багіні праступае ў высокіх нябёсах, хаваецца ў аблоках, ціха і пяшчотна нахіляецца сярод верхавін рэдкіх дрэваў. Як далёка відаць, здаецца, што ўвесь зямны шар агаліўся, распластаўся вялізнай картай, а ты на высокім пагорку прама ў яго цэнтры, адкуль адкрываецца ўсё, альбо вось-вось адкрыецца. Так гуляе мара, насылае відэнні краявідаў, якія могуць прыйсці толькі ў снах. Успаміны таго, чаго не было, тугу па тым, што прыснілася. Мара задуменна сядзела ля адчыненага вакна. Лёгкае, халаднаватае паветра цякло ў пакой. Яна дыхла ім з асалодай. Прывілея быць багіняй, здольнасць стварыць свае ўласныя міры. Мара любіла прахалоду і цішыню, якіх была раскоша ў яе каралеўстве. Толькі вецер мякка спяваў ды насвістваў над верхавінамі. Ды плыла па яго патоўках крупкачыная стая. Мара думала, аб чым можа думаць багіня? Канешне ж, аб лёсах смяротных, за якія яна несла адказ. Бо ў абавязку багоў пісаць нам скрыжалі жыцця, кантраляваць іх выкананне, ды калі-некалі ўносіць папраўкі дзеля адной ім вядомай мэты. Альбо ніякай мэты ў іх няма, і богі проста насалоджваюцца гульнёй з намі. Тое нам невядома, ды не дужа цікава. А вось Мару цікавіў Міхась. Гэты адчайны чараўнік ніяк не хацеў ёй скарыцца. А чаму? Мара не разумела, што яшчэ патрэбна яму, акрамя ўвагі самой багіні смерці. Ці ёсць на свеце нешта болей істотнае, чым яна, Мара? Тая, што стаіць ля калыскі, сустракае першае нарадзіўшаяся дзіця, і апошняя праваджае яго ў таямнічы пуць. Натуральна, для гэтакай справы ў Мары ёсць прысутнасць. Гэта значыць, што ёй не патрэбна адначасова быць у розных месцах і займацца многімі мільёнамі справаў разам. Яе прысутнасць робіць усё, што заведзена ад сатварэння свету. А Мара займаецца справай больш важнай, стварае міры, ды насяляе іх жыхарамі сваіх уласных думак. Вось і зараз у думках яе пачаў стварацца нейкі новы, цудоўны мір. І цэнтрам яго быў Міхась. Мыслена Мара ўявіла сябе яго, якім яна бачыла Міхася апошні раз. Высокі, шыракаплечы, у белай кашулі, сняжынкі плавіліся на яго гарачай скуры, а потым перасталі і заставаліся ззяць бялюткімі кроплямі святла, нібыта каштоўныя камяні. У думках Мара працягнула руку і дакранулася да яго шчакі. Потым апусціла далонь туды, дзе білася сэрца. Ад касання рукі смерці Міхась скалануўся.
Але ж Мара хутка убрала руку. Седзячы на кухні ў Летыцыі, Міхась раптам адчуў, як на хвіліну змрок захінуў яго позірк, і нешта ўладна грукнулася ў грудзі. Але адразу цень знік, і дзіўнае адчуванне пакінула яго. Але ж застаўся нейкі эфірны пах, водар кветкі, імя якой Міхась падабраць не мог, бо яе не было сярод усіх кветак гэтага свету. Летыцыя напружана глядзела на яго. Яна таксама нешта адчула. Але ж час для пацалунка Мары яшчэ не прыйшоў. Міхась накрыў руку Летыцыі сваёй далонню. Ён вагаўся. Чаму ён вагаецца? Розніца ва ўзросце ў некалькі сотняў гадоў. Ці яго сэрца яшчэ занята? Здаецца, што не. Так у чым жа справа? Летыцыя таксама напружана глядзела на яго. Яна адчувала, што ім лепей пагаварыць. Я думаў аб табе ўвесь час, пакуль ішоў да Нікіфара. Нават на крыжы. Мне здаецца, што я кахаю цябе. Але ж как гэта здарылася, мне складана ўразумець ці растлумачыць. Гэта самае няеглае прызнанне ў каханні, што я чула за ўсё жыццё, усміхнулася Летыцыя. Міхась нялоўка паціснуў плячыма. Ну, неяк так. Ты ведаеш, што стаіш перада мною нібыта нейкі прывід. Я бачу цябе і ў сне, і наяву. Але ж калі я касаюся цябе ў думках, мая рука праходзіць праз сон, праз твой цень. Ці можа дакрануцца да мяне жывой? Мабыць, палягчэе? У голасе Летыцыі праз гумар прагучала нешта іншае, што амаль што здалося Міхасю пагрозай. Ён разгубіўся першы раз у жыцці, а жыццё яго было доўгім і насычаным падзеямі. Абавязкова, але ж толькі не цяпер, прамармытаў ён, чырванеючы, сам не ведае чаго. А Мара залівалася настаяшчым, жывым і сардэчным рогатам. Ёй было так прыемна назіраць гэтае ваганне. Хутка ноч, а ноччу яна пануе і раскошаствуе ў сненнях. Прыйшла чарга завітаць і да Міхася? А чаму не? Пакінуўшы Міхася ў сваёй кватэры і дамовіўшыся сустрэцца раніцой, Летыцыя вызвала таксі і паехала да Алега. Той жыў адзін у вялікай хаце, высокім лофце на паверхні новага будынка, з якога адкрываліся шыкоўныя віды старога горада. Летыцыя любіла бавіць у яго час, піць каву, разважаць аб тым сім, глядзець фільмы, хадзіць з Алегам гуляць па вялікіх зялёных парках. Час з ім бег незаўважна, але ж хацелася, каб ён ніколі не сканчаўся. Мяккая светлая скура, залатыя валасы Алега вызвалі ў Летыцыі пачуццё дзіўнай пяшчоты. Ёй хацелася гладзіць яго па галаве і піць калыханку, гледзячы, як гэты прыгожы хлапец засынае ў яе руках. Вядома, што яна вызывала ў яго іншыя пачуцці, але ж гэта было натуральна. Мужчыны кахаюць не так, як жанчыны. Але ж сёння, засынае на грудзі Алега, Летыцыя думала пра Міхася. Яна не магла ўявіць, як бы гэта было з Міхасём. Ёй чамусьці станавілася крыху жудасна, і нешта ёкала глыбока ўнутры.